Добры дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пазнаёмімся з паэмай Янкі Купалы «Курган». Твор вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў сёмым класе. Частка твора завучваецца дзецьмі на памяць. Янка Купала, «Курган». Першая частка. Паміж пустак балот беларускай зямлі на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі, зірванелы курган векавечны. Дуб галлё распусціў каранасты над ім, сухазелле ў грудзі ўпілося, вецер стогне над ім уздыханнем глухім, аб мінушчыне ў жальбах галосе. На купалле там птушка садзіцца, пяе, у піліпаўку воўк нема вые. Сонца днём распускае там косы свае, ночкай зоры глядзяць залатыя. Хмары неба ўсцілалі мо тысячу раз, перуны білі з краю да краю. Ён стаіць, гэта памяць людская, паказ, толькі гутарка ходзіць такая. Другая частка. На гары, на крутой, на абвітай ракой, лет назад таму сотня ці болей, белы хорам стаяў недаступнай сцяной грозна, думна глядзеў на прыволле. У нагах у яго рассцілаўся абшар хвоек гонкіх і пахані чорнай, сонных вёсак шары, хат амшалых, як мар, хат з сям'ёй, душ падданых, пакорных. Князь у хораме жыў, слаўны свету ўсяму, недаступны і грозны, як хорам. Хто хацеў, не хацеў, біў паклоны яму, спуску, ласкі не знаў непакорам. Зневажаў, катаваў ён з дружынай сваёй стражы князевы у полі і дома. Толькі модлы раслі небо ў сэрцах людзей, і пракляцце расло пакрыёма. Третья частка. Раз бяседа вялікая ў князя была, на пасад дачку княжну садзілі. За сталом він заморскіх крыніца цякла, бегла музыка ў круг на паўмілі. На вяселле разгул наплыло, як на сход. Госці знатных зусюль за паўсвету. Гэткай гучнай бяседы не помніў народ, гэткіх скарбаў, брыльянтаў, саетаў. Дзень, другі ўжо грымела ў князя гульня, і музыкі, і чаркі звінелі. Выдумлялі забаў новых кожнага дня, што хацелі, усяго госці мелі. Ажно трэцяга дня князь прыдумаў адну для дружыны пацеху забаву. Загадаў ён пазваць гусляра старыну, гусляра з яго ведамай славай. Чацвёртая частка. Акалічны народ гуслі знаў гусляра, песня дума за сэрца хапала. Вакол гэтай думы дударак звонара казак дзіўных злажылась нямала. Кажуць, толькі як выйдзе і ударыць, як ён, па струнах з неадступнаю песняй, сон злятае з павек, боль уцішыцца стогн, не шумяць ясакары, чарэсні. Пушча лес не шуміць, белка, лось не бяжыць, салавей птушка ў той час сціхае. Паміж вольхаў рака, як штодзень не бурліць, паплаўкі рыбаплотка хавае. Прытаіцца да моху русалка, лясун, каня вечнага пець не заводзіць. Пад звон песню жывучых гусляравых струн для ўсіх папараць кветкаў заходзіць. Пятая частка. Прывяла гусляра з яго ніўных сяліб, дворня князева ў хорам багаты. Пасадзіла на ганку, між клёнаў і ліп, на цагляным парозе магната. Невыдумная світка, убор на плячах, барада, як снег белы такая. Незвычайны агонь у задумных вачах, На коленях лягли гуслі баі. Водзіць пальцам худым па сталёвых струнах, к песне музыцы ладзіцца, строє. Водглік б'ецца ад струн па сцюдзёных сцянах, заміраючы ў сховах пакояў. Вось настроіў, навёў тон у струнах як след, не зірнуўшы на гулі ні разу. І сядзіць гэты сумны, як лунь, белы дзед, і чакае ад князя прыказу. Шостая частка. Што ж маўчыш ты, гусляр, ніў, лясоў песнябай, славай хат маіх подданых слаўных, нам сягоння зайграй, нам сваіх песень дай, князь умее плаціць незвычайна. Запяеш па душы, дасі ўцехі гасцям, пэўны гуслі насыплю дукатаў. Не пад мысль, песня будзе каму-небудзь нам, канапляную возьмеш заплату. Знаешь славу мою, знаешь силу мою, много знаю і чуў аб табе я, і я сам, як і ты, так табе запяю. Ну, пора пачынаць, дабрадзею. Гэтак слухае, выслухаў князя гусляр, заіскрыліся вочы сівыя, патануў у скляпеннях адзін, другі удар, і заплакалі струны жывыя. Сёмая частка. Гэй ты, князь, гэй, праслаўны на цэлы бел свет, не такую задумаў ты думу. Не дае гуслярам сказа золата цвет, белых хорамаў п'яныя шумы. Скурганеў бы душу чырванцом тваім я, гуслям, княжа, не пішуць законаў. Небу справу здае сэрца, думка моя. Сонцу, зорам, арлам толькі роўна. Бачыш, княжа, загоны, лясы, сенажаць, ім пакорны я толькі з гуслямі. Сілен, княжа, караць, галаву сілен зняць, не скуеш толькі дум ланцугамі. Славен, грозен і ты, і твой хорам астрог б'е ад сцен цэгел лёдам зімовым. Сэрца маеш, як гэты цагляны парог, і душу, як скляпоў гэтых сховы. Восьмая частка. Глянь ты, слаўны ўладар, на палеткі свае, сарашні там сох бачыш, як блудзе. А ці чуў ты, аб чым там арата пяе, дзе і як жывуць гэтыя людзі? Глянь у лёхі свае, у падзямеллі глянь, князь, што настроіў пад хорамам гэтым. Браці корчацца там, табой кінуты ў гразі, чэрві точаць жывых іх раздзетых. Ты ўсё золатам хочаш прыцьмець, загаціць, ці ж прыгледзеўся хорам на княжа? Кроў на золаце гэтым людская блішчыць, кроў, якой і твая моц не змажа. Ты брыльянтамі ўсыпаў атласы і шоўк, гэта цёртая сталь ад кайданаў. Гэта вісельні петляў развіты шнурок, гэта, княжа, твае саматканы. Девятая частка. Стол ты ўставіў ядое, касцей шмат пад сталом, гэта косці бядноты рабочай. Пацяшаешся белым, чырвоным віном, гэта слёзы нядолі сірочай. Хорам выстраіў ты, твайму воку так міл адшліфованы цэглы і камень. Гэта памяткі пліты з няўшчасных магіл, гэта сэрцаў скамененых пламень. Люба чуць і табе скочнай музыкі звон. Ты, дружына п'яці асалоду. А ці ўслухаўся ты, як плыве з яе стогн, стогн пракляцця табе, твайму роду? Ты збялеў, ты дрыжыш, слаўны княжа ўладар, госці хмурны, а дворня знямела. Ну што, княжа, пора даць за песню мне дар, выбачай, калі спеў мо няўмела. Десятая частка. Князь стаіць, князь маўчыць, Жуда, помста б'е звоч. Гулі згухлі, ні жартаў, ні смехаў. Думаў князь, выдумляў, грымнуў шабляй наўзбоч. Толькі з лёскатам выбегла рэха. Гэй ты, сонцу раўня, не на тое пазваў, на вяселле цябе сваю княжны. Ты, шалёны старык, хто цябе дзе хаваў? Ты, знаць, вырадак цемры сермяжнай. Ты адважыўся мне на сляпы перакор вызваняць і сусветныя трэлі? Платы маю шмат я для такіх непакор, хто сябе проці мне стаць асмеліў. Я па-князеўскі ўсім і плачу, і люблю. Ты не хочаш дукатаў, не трэба. Узяць і старцы і гуслі жыўцоў у зямлю, знае хай, хто тут пан, я ці неба. 11-я частка. Падхапілі, узялі гусляра старыка, гуслі разам яго самагуды, понад бераг круты, дзе шумела рака, павялі, паняслі на загубу. Месца выбралі здатнае, вырылі дол, дол 3 сажні шырокі, глыбокі, закапалі, убілі асінавы кол, далі насып 3 сажні высокі. Не часалі дамоўкі яму сталяры, не заплакалі бліжнія вочы, змоўклі гуслі, і ён з той пары да пары сум і сціша залеглі, як ночай. Толькі князеўскі хорам гудзеў, не маўчаў, шалы, музыка ў тахт рагаталі. Ні адну вінабочку князь кончыў, пачаў, шлюб вяселля ўсё княжна гулялі. 12-я частка. Пацяклі, паплылі за гадамі гады, на гусляровым наспе жвіровым палыны ўзышлі, вырас дуб малады, зашумеў непанятлівым словам. Лет за сотню звёў час, ці болей мо лет, зацвілі пераказы ў народзе. Кажуць людзі, у год раз ночка з гуслямі дзед з кургана, як снег белы выходзе. Гуслі строіць свае, струны звонка звіняць, жменей водзіць па іх абамлелай, і ўсё нешта пяе, што жывым не паняць, і на месяц глядзіць, як сам белы. Кажуць, каб хто калі зразумеў голас той, не зазнаў бы ніколі ўжо гора. Можна тут веры даць, толькі слухаць душой. Курганы шмат чаго нам гавораць. 1910 год. Вось і скончылі мы чытанне паэмы «Курган» Янкі Купалы. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.